Звичайно, ми уявляємо Богдановича праз твори мастацтва, якія мы бачым у горадзе. У першую чаргу гэта помнік побач з оперным тэатрам, сур'ёзны, малады чалавек глядзіць у прастору, напэўна, думае пра Беларусь, творчасць, пра нейкія высокія матэрыі ці яшчэ пра нешта такое. Ось. Але падаецца, што варта глянуць на Максіма Богдановича і ў крышачку ў іншым ракурсе, на яго жывога і непасрэднага. І ёсць верагоднасць, што нам у гэтым дапаможа гульня. Некалькі словаў распавяду пра тое, у якія гульні гуляўся Максім цягам свайго жыцця. Гэта даволі цікава, але думаю, што ў такія цацкі, якія гуляўся Максім у дзяцінстве, не гуляўся амаль ніхто з дзяцей у Беларусі ў тую пару. Бо мама Максіма, Марыя Апанасаўна, якраз тады захапілася нямецкай педагогікай Фрыдріха Фребеля, які быў адэптам школы ранняга развіцця, што трэба працаваць з дзецьмі самых першых месяцаў і гадоў жыцця і, адпаведна, прыдумляць для іх розныя цацкі і забавы. Пра гэта згадвае Адам Ягоравіч, які кажа, што маці ўвесь час прапаноўвала дзецям гэтыя забавы і цацкі, але вельмі хутка гэтыя нямецкія штукі ім надакучвалі, і дзеці ад іх адмаўляліся. Праўда, маці была вельмі багатая на фантазію і ўвесь час прыдумляла нешта новае. Магчыма, вось гэты падмурак неяк паўплываў на тое, што кожны з яе сыноў, і старэйшы Вадзім, і Максім Богданович, і малодшы Леў, потым выраслі ў даволі выбітных асоб, а Максім Богданович увогуле стаў геніяльным беларускім паэтам. Так апынулася, што Максім быў гарадскім хлопчыкам. Ён нарадзіўся ў Мінску, потым жыў у Гродна, і упершыню з жывой прыродай ён пазнаёміўся якраз такі, калі падарожнічаў на вёску, дзе яму пашанцавала пажыць у сям'і лесніка. Усе мы бачылі, з якой цікавасцю і пяшчотай ставяцца маленькія дзеці да маленькіх жывёл. Тут Богдановичу сапраўды пашанцавала. Франц, яго дзядзька, прывозіць з лесу то маленькае ваўчанё, якога, як казала мама, ледзь да смерці не заціскалі, перадаючы з рук адзін аднаму, то саву, дакладней савяня, яшчэ малой, якой нават не ўмела лётаць. Думаю, прыхільнікі Гарры Поттера таксама б хацелі хаця б зблізу паглядзець на такую птушку. Праўда, дзецям з ёй гуляцца доўга не далі. Забаўляліся з ёй як? Да савы падносілі які-небудзь ласкуток альбо палачку, і яна кіпцямі і дзюбай разрывала яе на кавалкі. Было бачна, што дзецям з ёй гуляцца не выпадае. Там жа былі і маленькія качаняты, паляняты, мімімішныя стварэнні. Бацька ўсяляк падтрымліваў дзіцячыя гульні, браў іх на прыроду, ужо жывучы на беразе Волгі. Яны здзяйснялі вялікія падарожжы па ваколіцах. Бацька заахвочваў дзяцей да лазання па дрэвах, каб яны ўзбіраліся на стромыя берагі Волгі, кідалі камяні, ладзілі спаборніцтвы па метанні дыска. На жаль, гэтыя забавы прыйшлося спыніць, калі ў дзяцей пачалі праяўляцца сухоты. Спачатку ў старэйшага брата Вадзіма, а потым неўзабаве і у Максіма Богдановича. У Ніжнім Новгарадзе Богдановичы жылі сапраўднай калоніяй. Там жыў не толькі бацька Максіма Адам з дзецьмі, але і цёткі Максімовы, і, адпаведна, іх дзеці. Збіралася вялікая кампанія, і яны гулялі ў розныя гульні. Гэта маглі быць і картачныя гульні, і нейкія рухомыя. Максіма ў гэтыя гульні браць асабліва не хацелі. А ўсё чаму? Таму што вельмі часта ён жылдзеў. Гэтае слово абазначае пэўнае мухляванне.
Ён стараўся ўвесь час неяк падмануць правілы, па якіх ішла гульня, і няхай гэта з нашага пункту гледзячы выглядае забаўна і весела, але ў 5-10гадовым узросце такія паводзіны лічыліся зусім недапушчальнымі. Былі гульні, якія гуляліся на святы. Максім Богданович у сваім аўтабіяграфічным апавяданні згадвае, як ён катае яйкі з пагорка і нават згадвае лічылку. «Между нами, молодцами, есть один большой дурак. Раз, два, три, это будешь ты». Лічыцца было вельмі абавязкова, бо той, хто кідаў апошнім, меў больш шансаў выбіць яйка і забраць яго сабе. Было яшчэ адно цікавае слова, якім абзывалі Максіма Богдановича. Калі даходзіла яго чарга быць водай, вадзіць, а ён адмаўляўся, яго абзывалі неатвожай. Цалкам фраза гучала так: «Неатвожа крысья рожа на татарина похожа». Вось, пасля чаго ўсе, напэўна, смяяліся і паказвалі на яго пальцам. Ішоў час, дзеці станавіліся больш дарослымі. Максім, завітваючы ўжо ў старэйшых класах гімназіі да сваіх таварышаў, гуляў разам з імі ў гарадкі і лапту. Лапта нечым падобная на амерыканскі бейсбол, але я думаю, што калі вы загугліце, вы знойдзеце, як і гуляць у лапту. Гэтыя правілы, но гарадкі ўжо крышачку больш знаёмая гульня. Яе Максім апісвае ў адным са сваіх паэтычных твораў. Гэтую самую кашу, якая ўтваралася пасля таго, як біта разбівала фігуру з гэтых драўляных цыліндраў, але яны ўсе заставаліся ў горадзе, у спецыяльнай абмежаванай прасторы. Даволі цікавым фактам з'яўляецца, што Максім вельмі любіў шашкі і шахматы. Ёсць звесткі, што гульні гэтыя праходзілі не ціха і засярожана, а з крыкам, эмоцыямі, гогатам і нават песнямі. Максім не ўмеў спяваць, голаса ў яго не было, але асабліва ўдалыя хады ён суправаджаў словамі «Самавары медзі красныя не баяцца верблюдоў» і ішоў у атаку на свайго апанента. З сур'ёзнымі супернікамі ён граў крышачку інакш. Адным з яго любімых супернікаў быў галоўны рэдактар газеты «Голас» Дружынін. З ім яны праводзілі за шахматамі даволі багата часу. Дружынін быў моцным гульцом. Таксама моцным гульцом у шахматы быў і Богданович, якому хай сабе не перадаліся сямейныя матэматычныя здольнасці, але вось гэта аналітыка, прынамсі, праявілася ў яго адносінах да паэтычнай формы і да гульні ў шахматы. І апошняя гульня, якую я б хацеў згадаць, гэта гульня ў пошту. У гэту гульню Максім гуляў Мінску у клубе мінскай інтэлігенцыі «Беларуская хатка». Кожны удзельнік гульні пісаў невялічкую запіску ананімна, альбо пад чужым прозвішчам, альбо пад сваім. Пісаў, каму гэты ліст прызначаўся, аддаваў паштальёну, і паштальён разносіў гэтыя лісты удзельнікам гульні. Захаваўся артэфакт, невялічкая цыдулка, на якой такое невялікае паштовае пасланне Максім зрабіў Зосьцы Верас, а яна яго ашчадна зберагала і захавала да нашых дзён.